Ну што, Лёша, як праца? Праца. Ведаеш, все добра. Калі мы пісалі... Яе нема. Калі мы пісалі апошні выпуск, я ў Твиттер сабе напісаў, што вось я адчуваю, што крызіс пачынаецца на сабе, то, што ў мяне на працу ўсё змяняецца, а потым я такі, а зволю-кась я? І я зволіўся. Вось. Ведаеш што? Цікава тое, што вельмі шмат размоў ідзе пра тое, як увайсці ў IT. А як выйсці з IT, ні адной размовы няма. Калі вы інфа-цыган і вам нешта трэба прадаць, вось вам будзе ідэя, які курс зрабіць. Як лінуць зайти, каб цябе не кінулі праз трук. Так. Гэта вельмі складана. Калі ты працуеш у прадуктовых кампаніях, калі ты не працуеш, напрыклад, у якім-то там ЕПАМе, напрыклад, ну тое, што займаецца там. І я хацеў пажартаваць пра тое, што гэты курс быў вельмі цудоўны для L1. Хто разумее, той разумее. Цудоўна. Як тыдзень? Тыдзень, ведаеш, цудоўна. Я валяўся дома, я спаў, я чытаў кнігі, я проста адпачываў. Мне вельмі не хапала вось гэтага рэлаксу, таму што апошнія 2 месяцы яны былі вельмі стрэсовымі для мяне, таму што не бачу сэнса гэта скрываць, у мяне на працы так сабе праца ішла, таму што рукі не падымаліся, быў селф-бёрн вельмі жудасны. І зараз гэта, ведаеш, усё вось так. І ўсё, гэта знікла. Як знікла праца, так і селф-бёрн знік, і у мяне вельмі шмат сілаў, вельмі шмат моцый, каб што-небудзь рабіць новае. Ты уйшоў з аб'юзіўнай працы. Ну, не магу сказаць, што яна была аб'юзіўная. Я магу сказаць, што у мяне была вельмі цудоўная каманда, проста сама... Вось ведаеш, ёсць айцішнікі, у якіх вось у лёсе гэта. Вось яны айцішнікі. Ім цікава капацца з кодам, ім цікава нешта. А ёсць такія людзі, якія, як я. І яны адразу з нараджэння ў Java упалі. Ну. Ёсць такія, як я, якія проста прыйшлі. Я не магу сказаць, што я прыйшоў у айцішку вось з-за грошаў і праз грошы. Я прыйшоў таму, што мне было цікава, але мне было цікава наверх і медыа, мне было цікава і распрацоўка крыху, і як будаваць працэсы та іншае. А грошы так, прыемны бонус. Прыемны бонус. Таму я не магу сказаць, што я, ведаеш, вось такі мета-айцішнік, які проста папаў толькі раді грошай. Але для мяне вось уся гэтая айцішная тэма, яна не заўсёды была так блізка, як вось для некаторых маіх супрацоўнікаў. Яны проста гарэлі гэтым. І я бачыў гэта, ім гэта было вельмі цікава. А мне было цікава розныя гікаўскія рэчы. І вось таму вы слухаеце гэты падкаст. Ніякай болі, ніякага змагання не было ў гэтым усім. Я проста напісаў заяву, зволіўся мірна, ціха, ніякіх канфліктаў, нічога такога. Я застаюся ў вельмі добрых адносінах з людзьмі, з якімі я працаваў. Ну і будзем глядзець так вось чэсна, гэта ж не мая першая праца ў IT. Я ў айцішкі працую колькі 7 ці 8 год ужо. Для мяне мяняць працы гэта добра. Як кажуць, 8 гадоў дамбіша айцішку. Теребім балкунец. Долгунец. Балкунец. Ось. Адукаваныя і падкованыя нашы слухачы, они такія балкунец. Я вось для сябе... Цябім цапкала. Я для сябе знайшоў такі момант. Я не ведаю, можа я ў той час, калі трэба, взяў у рукі кансоль, але я зноў пачаў гуляць у гульні. Віншую. Так, пакуль гэта толькі Valiant Heart and Witcher. Але мне вельмі добра. Такі набор папсовага геймера. Так. Бо, у мяне часу зараз няма. У мяне ось 1,5 дні адпачынку. Я хочу поўны дзень, калі у мяне ось цалкам толькі на гульні, на штосьці такое. Яшчэ пачаць чытаць было б добра. Бо калі увесь гэты, усе разумеюць, пачалося, я чытаў кнігу пра як, увогуле, што такое стрэс, як з ім бароцца. І я ведаю, што... Тут мы крыху ператвараемся ў забізяпу. Так. І я ведаю, што мне будзе, калі я буду стрэсаваць далей, але у мяне няма сіл, каб пачаць чытаць далей і даведацца, як з гэтым змагацца. Я зараз увогуле чытаю толькі мастацкую літаратуру. Я не магу нічога чытаць навуковага. Ты ведаеш, што я ввогуле мастацкую літаратуру я не магу чытаць. Я разумею. Я пачаў чытаць... я з такім сустыкнуўся, ведаеш. Я паглядзеў фільм «If I Stay», мабыць, ты яго ведаеш. З Хлояй Грэйц Морац? Так. Мне нечага было рабіць, і я такі, пагляджу, і
Я паглядзеў фільм, калі вы не ведаеце, у гэтага фільма, ну, ФСТ гэта кніга, і ў гэтай кнігі ёсць працяг, ён называецца «Куды она сайшла». Для мяне было жахам тое, што я спампаваў гэтую кнігу, гэта была версія Літрэса. Гэта такі жах, гэты пераклад ты бачыў, таму што я ведаю, ну, глядзі, па-першае, я прачытаў кнігу раней, чым паглядзеў фільм. То есть першую кнігу. Другую кнігу я ўжо прачытаў пасля таго, як паглядзеў фільм. Для мяне няма ніякага дысанансу ў тым, што ў кнігі гурт называецца Fallen Stars, а у фільме ён называецца Willamette Stone. Вось, возьмем за гэта. Але мне больш за ўсё падабаецца, як падайшлі к перакладу Літрэс, таму што яны пераклалі ўсё, што можна, але пераклалі проста, ведаеш, тэхнічна гэта, проста па словах. Напрыклад, назву гурта яны пераклалі так, да, яны ну, добра, падаючая звезда, гэта, ну, неяк яшчэ можна зразумець, але там ёсць кавалкі тэкстаў гэтай групы, з якой пачынаецца кожная глава. Гэтыя тэксты перакладзены так, нібыта іх просто ставілі ў промпт, і, ну, гэта жорсць. Напрыклад, яны лакалізавалі імёны, таму што чытаць жа не зразумее, што калі чытаць там аднаго з герояў завуць Алдус, вось, яны яго пераклалі Алік. Як Олдус, таму што... Якая розніца? Ну, ведаеш што, мне гэта рэжыць слух. Олбус Дамблдор. Да. Гэта ў каго-то такі... Гэта быў бы не... Вось, гэта як не Альбус Дамблдор, а Ольбус Дамблдор. Нібыта ён украінец. Ведаеш, у іх жа там Олексей, Александр, Володимир. Я не дачытаў гэтую кнігу, я ее не перачытаў, таму што я ее чытаў раней, а раней я ее чытаў у перакладзе, ведаеш, такім аматарскім, фанацкім. І там было все вельмі закахана ў гэтую кнігу перакладзена. Такое, не жорсткае. Ну, я не ведаю, ці ўсе пераклады на Літрэсе такія, але усе, што я натыкаўся, напрыклад, я з Літрэса чытаў «Нейраманта», і з «Нейрамантам» там тоже быў жах, вельмі жахлівы жах. Значит, наколькі я памятаю, сам фільм і фастей, ён добры. Фільм, ну, ведаеш, ён на 6,5. З дзяўчынай пасядзець, паглядзець, каб яна... Гэта не тое кіно, якое пераверне тваё жыццё. Так. А мне гэты фільм падабаецца музыкай, больш за ўсё, таму што вось там ёсць вось гэты інді-рок, там ёсць класічная музыка, і вось гэта ўсё вельмі добра пераплятаецца. Я памятаю, што я яксьці сабе ўлаштаваў марафон па фільмам, у якіх здымалася Хлоя Морац? Так. Я вельмі фанацеў. Мне таксама вельмі падабалась раней. Так, а яшчэ яна вельмі падобна на маю былую была, і я такі, цуд. Я яшчэ вось на тым тыдні паглядзеў фільм новы ад Netflix, «Дневная змена». Гэта фільм распавядае пра то, як ёсць паляўнічыя на вампіраў, і як яны жывуць ось у сапраўдных рэаліях, типа там няма грошай, і каб зарабіць грошы, ім трэба клыкі вырываць і несці да... Я нешта чуў пра гэты фільм. Ну вось, ён 2022 года. Добры фільм, ведаеш, такі экшн, баевічок на вечар, калі штосьці заняць. Мне здаецца, я магу блытаць, але мне здаецца, што ў гэтым фільме эфекты і ўсе экшн-сцэны стваралі тыя людзі, якія стваралі Джон Уік. Ну, слухай, баёўка там добрая. Баёўка там няма, ведаеш, як у сучасных фільмах пачалі рабіць, што кадр за кадрам, ўсё парэзана і нічога не зразумела, хто куды каго б'е. Вось, а там, ну, і яшчэ там Снуп Дог ёсць. Слухай, там ёсць Снуп Дог, у якога ніякіх пытанняў. У якога ёсць мініган, які косіць вампіраў мініганам. Ну, гэта цудоўна. Мне фільмы Netflix не падабаюцца з-за таго, што гэта не совсем фільмы. Гэта, ведаеш, гэта фільмасадзяржачы прадукт. Гэта... Вось, ведаеш, ёсць напоі розныя, там, типа, напой з віном. Гэта не віно, а просто напой, у якім ёсць крыху віна. Ну, гэта як у Расіі ёсць сыр, які... Лайно. Мажліва. Мне здаецца, Netflix робіць, ведаеш, як фільмы. Яны робяць фільм і глядзяць па адзнакам. Калі фільм добра збірае, бо заўваж, у кожным фільму Netflix, як мне здаецца, ёсць такі пасыл на будучыню. То, што вось, будзе яшчэ. Калі вам спадабаецца, мы знімем яшчэ. Так яны і робяць фільмы.
А мне здаецца, што они здымаюць не фільмы, а здымаюць трэйлеры ў апошні час. Таму што ты паглядзіш на трэйлеры, гэта просто вау, гэта отвал дупы. Ты вось глядзіш такой, мне трэба гэта паглядзець, а потым 2 гадзіны глядзіш і такі, што гэта тут робіць. І там просто ў самым пачатку гэты весь трэйлер паказваюць, далей якое-сі лайно. Мяне больш за ўсё дабівае, калі ты паглядзеў трэйлер якой-небудзь камедыі, і ў гэтай камедыі усе смешныя моманты, яны былі ў трэйлеры, і другой раз тебе просто не цікава, ты не кекаеш з гэтага, таму што ты ўсе панчлайны ведаеш. Так. Зараз Netflix робіць анімэ «Перараджэнне дзядзі». Так што раю. Яшчэ адзін ісекай. Гэта ісекай наадварот. Там дзядзька трапіў у другі мір, свет, а потым выйшаў з комы і вярнуўся з усімі магчымасцямі, якія ў яго былі ў тым свеце. Гэта двайны ісекай. Так, ён выйшаў з комы, і ён ужо гэтыя магчымасці ў сучасным міры выкарыстоўваў. Вельмі раю, такі, ведаеш, ось з яго пакекаць гэта сама то. Але трэба звыкнуць да рысоўкі, малёўкі. Не, я ўсё роўна зараз толькі чытаю, таму што на гульню ў мяне не хапае нейкіх сілаў, а чытаць мне вось добра. Я ж сабе набыў Kindle, ну то гэта ўжо ведаеш, слухачы не ведаюць. Я сабе набыў Kindle, які самы-самы апошні, ён там 2021 года, таму што больш Kindle пакуль што не выхадзіла, ён больш на дзюйм, і у яго добрая падсветка, і я зараз чытаю, ведаеш, як кароль. Мне ўсё вельмі падабаецца, я такі, наконец-то можна добра чытаць кнігі на беларускай мове. Яшчэ мае сябры мне ўжо вязуць кнігі Ведзьмара на беларускай мове з Беларусі. Я хочу перачытаць Ведзьмара зараз у бумаге. У мяне ёсць уся калекцыя Ведзьмара, і ёсць яна ў мяне 2 разы адразу. Першая велізарная такая кніга, так, адна? Там, дзе ўсе ведзьмары адразу. Так, гэта моя першая кніга ў калекцыі. Ах ты, курва. Потым я яшчэ набыў проста асобна розныя кнігі Ведзьмара у толстай вокладке і з добрымі старонкамі. Я не ведаю, ведаеш ли ты. Там была версія кнігі, дзе на добрай паперы надрукаваная яна. Не. Ну і там яна такая, не тое, што кніжна, ведаеш, як на папера, як у грошай. Вось такая. І вось зараз будзе 3-я версія майго Ведзьмара, і ён будзе ўжо на беларускай мове. Я памятаю, што я бачыў гэты зборнік усіх кніг Ведзьмара ў адной велізарнай кнігі у Магілёве. Я яго вельмі хацеў, ён тады каштаваў, мне здаецца, 70 рублёў, і мне яго хацелі падараваць, але не паспелі, бо крама зачынілася. Shit. І я такі, добра. Калі я чытаў першы раз Ведзьмара, я быў у летнім лагеры. І я не памятаю, колькі мне год было, 14, і ты 14, такі, я пайду на лешага. Я памятаю тое, што ноч я сижу з ліхтарыкам, чытаю з ліхтарыкам гэтага Ведзьмара, нешта там побач шуршыт. Мне стромна, я далей чытаю. Утопцы. Да. І я потым гэтым Ведзьмаром усім просто вушы прожужжаў. Мне ён так спадабаўся. Ты сидзіш у намёце і просто штосьці побач шуршыць, і музыка та-да-дай, та-да-та-да. Што рабіць? Так. І ігні. А я яшчэ тады да Ведзьмара прачытаў хронікі Амбера, і я тады увогуле ўгарэў па фэнтэзі, таму што, для мяне тады, ведаеш, гэта калі ты першы раз пагуляў у Morrowind, і для цябе больше няма ніякіх гульняй, акрамя Morrowinda. Мяне зараз закідаюць лайном, але мне не падабаецца Morrowind. Больш Oblivion? Так. Мне падабаецца... Я памятаю арэну в Oblivioне. Мне падабаецца і то, і другое, але больш падабаецца Oblivion, таму што Oblivion я больш застаў. Так. Мне зараз колькі там год, амаль што 30, і вось выйшло так, што на маём першым камп'ютары першым аказаўся Oblivion. Але потым аказаўся і Morrowind. Але Morrowind мне таксама спадабаўся. І мне пры гэтым, ведаеш што, вось зараз мяне закідаюць лайном. Мне не падабаецца Skyrim. Слухай. Я яго прайшоў. Я шмат у яго пагуляў. У меня быў Skyrim, як і у ўсіх. У меня Skyrim быў на ўсіх платформах. Я яго набыў на Xbox 360, на PC, на Xbox One. Ты афіцыйна можаш яго закідваць лайном. Так. Набыў яго на Nintendo Switch. І зараз я могу сказаць... Skyrim на Switch. І зараз я могу сказаць, што ён мне не падабаецца, таму што ў яго не такія цудоўныя квесты, якія былі ў Oblivioне. Мабыць, гэта ведаеш праз маё дзяцінства.
і мне падабаецца гэта праз таго, што я у гэта калісьці гуляў, і мне вось было і так, і я зараз адчуваю вось гэтае, ведаеш, пачуццё, як гэта называецца, ностальгія. Я сиджу і такі, абмажце мяне гэтым. Зараз ще Star Citizen выйдзе. Ну, ой, Star Citizen, Starfield. Star Citizen не не хутка выйдзе. Ніколі не выйдзе. Так. Толькі грошы давайце. А у мяне была думка на Star Citizen занесці. Я просто, калі ён пачынаўся, гэта быў такі неверагодны хайп, калі яшчэ яны не выйшлі з... На чым они збіраюць? На Indiegogo ці на... Я вось не памятаю на чым. Ці на Patreon? О, не. На OnlyFans. На OnlyFans. Вось калі яны на OnlyFans збіралі грошы, тады быў вельмі такі неверагодны хайп, і тады ж усе верылі ў тое, што ён выйдзе. І то, што мы зараз занесем грошы, і ўсё будзе добра. Але мне здаецца, калі ты зараз хочаш пагуляць у Star Citizen, пагуляй у No Man's Sky. Мне здаецца тое ж самае. Ці ты можаш паставіць 500 плюс модаў на Skyrim? Там касмічныя танкі, так. Все астатняе. Так, а ты бачыў, да чаго мададзелы дашлі на Skyrim? Там же ўвогуле. Толькі вось праз 11 гадоў зрабілі мод, які табе дазваляе лазіць па гэтым... Па скалам? Па сходам. Вось. Бо там же няма такой функцыі ў Skyrim за 11 гадоў. І ўвесь час, я не памятаю, як яго завуць. Хто ўвесь час прапануе купіць Skyrim? Тот Говард, так. І ён же казаў, што гэта немагчыма рэалізаваць з-за рухавіка. А мададзелы такія, можліва. Здаецца, што мададзелам просто ведаеш, дай палку, верёўку, і яны што-небудзь з гэтага зробяць. Нават зараз уже ёсць каманды мададзелаў, якія робяць моды на Star Conflict. Ужо? Ён яшчэ нават не выйшаў. Star Conflict ці Starfield? Starfield. Ужо зараз яны робяць, і некаторыя... Там же, мне здаецца, была прэ-альфа ці штосьці з гэтага. Я не памятаю. Ну вось, штосьці з гэтага была, і я не памятаю, прабачце. Там яны знайшлі, якія ёсць траблы, і яны пачалі гэта ўсё вырашаць. Ужо. Так што мне здаецца, што калі выйдзе Star Conflict... Ой. Starfield. Чаму у меня Star Conflict? Бо вельмі добрая гульня Star Conflict. Калі ён выйдзе, будзе две гульні, ведаеш? Які ось ад Тода Говарда і які ад мададзелаў. Ты так заўсёды так з Bethesday. Так. Ну што? Усім прывітанне, сябры. Першы гікаўскі ў студыі. З вами Лёша, гэта я. З вами Вадим, гэта я. Далучайцесь до нас. У Тэлеграме. У Тэлеграме. У цудоўным Тэлеграм-канале. Лепшы Тэлеграм на гікаўскую тэматыку. На беларускай мове з І навінамі. дзякуй Богу, ўжо не адзіны, таму што з'явіліся яшчэ. Так. І гэта ўжо больш напражна весці наш Тэлеграм, бо такі, канкурэнцыя. Наконец-то. Я заўсёды гляджу на гэтыя каналы і такі, так, трэба посціць навіны, якіх у іх яшчэ няма. А ты глядзіш, у іх ужо ўсё ёсць. Ну. Таксама далучайцесь да нас на пляцоўках, якіх вам зручна слухаць наш падкаст. Пашыруйце нас сярод сваіх сяброў, бацькоў, сабак та кошак. Тут NVIDIA вырашыла скасаваць свае кошты на відэакарты гульнявага напрамку, бо чамусьці іх мала бяруць. Цікава, чаму? Таму што яны каштуюць як крыло самалёта. Ну... А яшчэ ў іх упалі продажы відэакартак, якія былі для майнінгу, і яны не ведаюць зараз, што з імі рабіць. Такія, можа туды прышпіліць як-небудзь HDMI і прадаваць іх як гульнявыя? Чаму бы і нет? Прыбытак гульнявага падраздзялення за другі квартал склаў 2,4 мільярда $. Гэта на 44% менш за папярэдні год. 44%. Ну, мне здаецца, зараз у офісе NVIDIA нехто такі бегае, такі, што рабіць? Гэта, ведаеш, гэты мем з сабакай пасярод агня. Усё добра. Усё добра. Жывём. Мне зараз хлопец знаёмы збірае сабе камп'ютар, і гэта вельмі цікава, таму што я буду браць 1090. Я такі, ну ты ж ведаеш, што яна не новая. Он такі, а мне новая не трэба. Ты бачыў, колькі яны каштуюць? Я за гэтыя грошы сабе 4 камп'ютара пабудую. Будынак куплю сабе лепш. Я не разумею, навошта ў 2022 годзе, калі існуюць кансолі, якія каштуюць танней, чым... Вось адна кансолька каштуе танней, чым відэакартка. Навошта табе набываць камп'ютар?
Таму што не ўсе гульні выходзяць на сансолях. Канешне, але калі ты што выходзіць на камп'ютарах такое галоўнае, з чаго няма на кансолях, гэта кіберкатлетная дысцыпліна, гэта розныя доты, гэта розныя ліга легенды, Counter-Strike та іншае, іх вельмі шмат. І я не разумею, навошта табе браць нешта вельмі неверагодна моцнае, каб у гэта гуляць, таму што каб выдавіць 120 FPS з Counter-Strike табе не трэба самая апошняя відэакартка. Ну, мне здаецца, яшчэ трабл у том, што не кожны мае добры тэлевізор пад сансоль. Мне вельмі шмат людзей, якія гуляюць на маніторах. Ты сам гуляеш на маніторы. Так. І што, ты вельмі страдаеш ад таго, што ты у цябе жах? Ну, слухай, мне здаецца, тут больш ідзе перавага на тое, што... Хачу гуляць на PC? Так, ПК геймінг для багоў. Ось. Мабыць. Я ніколі не гуляў на ПК. Вось памятаеш гэтае відэо, дзе... анімацыйныя такія мультсерыялы, дзе ўвесь час ідзе барацьба паміж Xbox'ам та Sony, і там ПК ён прадстае як нейкае ось божество такое. Не бачу такое. Ну вось ёсць такія, там такія ПК-богі. Ну вось штосьці такое. Не, ну слухай, я бы Genshin Impact. Усё яшчэ чакаю на світчэ. Так, бо я памятаю, як ты мяне абдурыў, і... Я не абдурыў, ты мяне абдурыў. Я тебе магу паказаць навіну, дзе там было напісана хутка. Гісторыя. Год таму мне Лёша кажа, набывай сабе Nintendo Switch, праз месяц выйдзе на ём Genshin Impact, будзе вельмі цудоўна, ты хочаш, вось набывай. Я чакаю месяц, гэты ўжо год. А ён сёння выходзіць. Мне здаецца, што мы яшчэ ў год ці больш будзем... Так, але мне ўжо зараз гэта так не цікава. Нататка вісіць у іх на сайце, але нічога не адбываецца. Гэта ўжо мемам стала у Switch Community, таму што ніколі не выйдзе. Гэта ведаеш, як Half-Life 3 чакаць. Таму што кожны тыдзень выходзяць нейкія слівы, што вось там пратэсціраваў. Вось хутка будзе ОБТ, нешта яшчэ хутка будзе, але нічога няма. Быў выбух, калі на якой-то выстаўцы яны паказалі Genshin, паказвалі на кантроллере ад Nintendo, і все-таки вось гэта версія для Switch. А потым і гэта ўсё даведаліся, што яны кантроллер ад Switch'a далучылі к кампутару. Ну, вось, для Геншина людзі набываюць сабе ПК. Ну, мабыць, і так. І набываюць туды відэакарткі. Але кошт відэакарткі, я не ведаю. Мне здаецца, ён неапраўдана высокі. Слухай, я ў апошні раз, калі быў у Топа-цэнтрас, гэта такая крама ў Вільні, якая прадае рознае... Да, ну, у Літве ў цэлым. Якая прадае рознае тэхналагічнае. Ну, што это такое першае ў Беларусі, такое ж, напрыклад, пяты элемент які-небудзь. Так. Вось, цікава тое, што там увогуле няма ніякіх відэакартак. Ну, іх проста няма, так. Ніякіх. Тут, калі ты хочаш набыць сабе ПК, ці ты ідзеш в Топа-цэнтр і набываеш сабе ўжо гатовы варыянт, ці ты шукаеш крамы, дзе вось ёсць у продажы. Больш за ўсё збіраюць ПК на Skillbyu, гэта такі аналаг нашага куфара. Вось, і на гэтым куфары, ну, на Skillbyu, вельмі шмат людзей, якія збіраюць гэтыя ПК. Калі нас слухаюць украінцы, то гэта аналаг OLX. Так. Мне здаецца, што на OLX таксама вельмі шмат прадаванаў, якія збіраюць табе ўсе камплектуючыя. Ну, слухай, але ж на Skillbyu, як мне кажуць літосы, не Skillbyu, а Skillbyu. Там жа ёсць варыянт, каб новыя набываць. Конечно. Там ёсць і крамы, якія прадстаўлены, як і на куфары таксама. Я ніколі куфаром не карыстаўся. Я калісьці на куфары збіраў сябе Hackintosh машыну. Ёсць Macintosh машына, а ёсць Hackintosh. Гэта не тое, што ты набіваеш афіцыйна ад Apple, а людзі просто збіраюць тое жалеза, якое падыходзіць, і на яго ўсталююць макаць, і ты просто набываеш сабе вельмі моцны кампутер, але на Macintosh. Я калісьці набываў сабе аналаг Mac Mini, не трэба быў. Вось, і было вельмі танна, таму што я туды накідаў усяго, чаго толькі можна. Ён быў вельмі маленькі, вельмі моцны і каштаваў тады каля $1000. Ого. Ну, вось гэта было неверагодна, канешне. Ну, слухай, я тебе зараз, я ось паглядзеў, і тут крам дастаткова, дзе ты можаш сабраць камп'ютер. Але кошт, ёкарны бабай. І колькі? Прыблізна. Ну, а што табе трэба? Ну, што тебе цікавіць? Глядзі па максімуму. Няхай гэта будзе які-небудзь Core i9. Вось ведаеш што? За айцішкай у Літве поўная дупа. Бо калі ты паглядзіш на гэтую старонку, ты проста паглядзі на яе.
О, просто ведаеш, што гэта, не ведаю, 2004 Хто год. памятае, у Беларусі быў сайт говна.нет. Вось. Ну гэта жах, гэта выглядае вельмі жахліва. Ну слухай, вось персанальны камп'ютар, 799 евро. Цудоўна. Каб пісаць дакладзікі. 16 гигабайт, 2 по 8. 512 гигабайт SSD, видеокарта, GeForce. Нас лайном закидают, зараз прыйдуць якія-небудзь ПК-богі, якія вы нічога не разумееце. По гэтаму давай не углубляцца ў гэтую тэму. Ну вось глядзі, видеокарта GeForce GTX 1660 Ti OS 6 GB, двухкулера, задняя панель. Ну ось ты можешь такі набыць камп'ютер за 799 евро. Да, кошты, конечно, у Літве такія моцныя. Ну і дупа з імі. Слухай, тут на Disney Plus у хатнім пракаце выйшаў першы сезон «Я ёсць Грут», і ты яго паглядзеў. Я яго паглядзеў. Распавядай. У мяне гэта заняло хвілін 15, мне здаецца. Ён такі каротенькі? Так, там 5 серый, яны ідуць по 3 гадзіны. Ой. Я хутка праматаў просто. По 3 хвіліны ідуць, там плюс-мінус. Ведаеш, на што гэта падобна? Гэта падобна, нібы яны ўзялі выразаныя сцэны из «Стражей Галактики» і просто зрабілі з яго міні-серыял. Вось у нас была сцэна з маленькім Грутам, і яна была смешная, але яна ў асноўны фільм не ўвайшла. Вось мы яго дададзім у серыял. Я не скажу, што гэта штосьці лайнянае. Гэта такі... На туалеце можна паглядаць. Так. Гэта вось калі у цябе скончыўся асвежитель паветра, вось, і ты яго выкіну, табе няма чаго чытаць, то можна паглядзець. 15 хвілін, мне здаецца, у кожны знайдзе. Я ўчора пайшоў у зал, і калі быў на бегавой дарожцы, просто пачаў пераглядзіваць, як я сустрэціў вашу маму. І просто мне ж трэба там 1,5 гадзіны. Я не ведаю, ўжо 18-20. Мне ўжо здаецца, што я хутка буду яго наізусть памятаць. Калі у цябе будзе, не ведаю, размінка ў зале, то можаш паглядзець Грута. І ты не зловіш ніякіх такіх адчуванняў, што ой, цудоўна, хочу яшчэ, чакаю. Не, гэта, ведаеш, на што падобна? Гэта падобна на другі сезон «Любого смерти роботы», толькі крыху лепш. Не такое лайно. Наступнае, што я буду глядзець у зале, гэта будзе новы сезон «Рыка і Морці». Ён выйдзе 4 верасня. І я вось чакаю, але чакаю, ведаеш, не на хайпе. Я памятаю, якім быў 5-й сезон. Асторожна. Да, мы з табой размаўлялі пра тое, якім быў 5-й сезон. І вось 6-й сезон, мне здаецца, яны ж паабяцалі, што ён будзе лепей. Мне здаецца, і хацелось бы ў гэтае верыць, што яны больш возьмуць свой сюжэт, ведаеш, вось які яны развіваюць час ад часу, і займуцца ім. Ты маеш на ўвазе гэтую з «Цёмным Морці»? Ну, з «Цёмным Морці» яны ж зачынілі ўжо. Я не глядзеў. Яны зачынілі гэтую арку, і там мы ўжо даведаліся ўсё пра «Цёмнага Морці», і, ну, там далей же вельмі шмат розных пытанняў, якія ёсць да серыяла, і мне здаецца, што яны паглядзелі на тое, што хацяць бачыць фанаты у серыяле, і просто заняцца тымі пытаннямі, якія вось былі. Таму што там, калі памятаеш, была птушачая лічнасць, яны таксама загінуў. Не, ён не загінуў. Спойлер алёрт. Так. Яны у 5-м сезоне яны крыху закранулі вось гэтую ўсё і показалі, як яны з птушачай лічнасцю і пазнаёміліся і так далей, што яны рабілі на вайне, якая адбывалася. Тебе трэба паглядзець 5-й сезон? Не трэба паглядзець 5-й сезон. Слухай, я калі скінуў трейлер сезону «Мілагучна», ён такі, у сэнсе, я думаю, ён на другім скончыўся. Я такі, не. «Мілагучна», прывітанне табе. Я чакаю, вось выйшаў же на беларускай мове першы сезон «Рыка і Морці», я яго з вялікім задавальненнем паглядзеў, і я чакаю, зараз будзе выхадзіць другі сезон, ці ўжо некалькі серыяў выйшла. І мне было б добра і было б цудоўна, калі б там які-небудзь камбэк, мне здаецца, агучваў гэта ўсё. І было б добра, каб хто-небудзь пачаў агучваць гэты 6-й сезон, калі ён пачне выхадзіць. Каб адразу? Да. Ну там гэта ўжо трэба, мне здаецца, па правам.
Ой, не, ты што, там гэта можна рабіць усё пірацкі, як гэта робіцца з іншымі серыяламі і нічога такога. Вось зараз выйшаў новы сезон гэтых сонечных процілегласцей. Вось, і гэта такое, вось, калі вам не хапае Рыка і Морці зараз, то паглядзіце яго. Я ўсё да яго не дапалзу, мне ён вельмі спадабаўся. Ты глядзеў. Я паглядзеў, але мне он вельмі спадабаўся, але вось я нешта зараз ведаеш, што трэба было зволіцца та іншае. Вось, і мабыць зараз я яго пагляджу, але мне трэба вось нейкі настрой для гэтага крыху больш аптымістычны, Табе трэба больш вайбу. Так. Трэба, каб нешта ад Рыка і Морці было ў цябе ўнутры. Цікавая навіна. Тут Netflix хоча пабароцца з Apple Store. Яны ўжо шмат часу гэта хацяць, але... Для тых, хто не ведае, Netflix хоча, ён ацэньвае сваю пляцоўку як пляцоўку для відэагульняў. І мне ведаеш, што гэта нагадала? Ось, можа, я чысці ўспамін разблакую. На тэлевізарах «Гарызонт» былі гульні. Не, у мяне не было. Ці не было? Не. Там вось у настройках можна было пагуляць у нейкія гульні. Ось я не памятаю. Мне здаецца, там была змейка, та яшчэ штосьці. І вось яны зрабілі... Мне здаецца, гэта больш гульні, ведаеш, як былі на DVD-плеерах розныя там околопарнушныя гульні былі, дзе цябе трэба просто клікаць на... Што за DVD-плеер у цябе быў? Не трэба яго назва. Гэта не сам DVD-плеер, гэта дыскі прадаваліся, там же была менюха. Вось, у гэтай менюхе можна было выбіраць некалькі варыянтаў. У мяне ніколі не было DVD-плеера. Вось, і там розна, ведаеш, рандеву з незнакомкай, дзе табе трэба просто выбіраць варыянты адказу і пытацца зняць дзяўчыну. Гэта візуальная навела. Да, на DVD-плеер. Да таго, як яны з'явіліся. Не, яны тады ўжо з'явіліся. Ну так, была ж гульня пра спатканне. Там шмат гульняў было. І увогуле вось гэтыя парнушныя гульні з DVD-плеераў, гэта ж такое, што калі ты зайдзеш на які-небудзь рутрекер, там просто ёсць тэма з імі, і іх можна спампаваць, зараз запусціць, пагуляць, і гэта вельмі жахліва, выглядае просто стромна. Але не зараз. Зараз рутрекер ляжыць, і ён ужо некалькі гадзін ляжыць, і мне здаецца, мабыць, ён лёг назаўсёды. Гэта кепска, таму што я вельмі шмат з рутрекера беру розных рэчэй, якія open-source-ныя, але мне просто лепш. Забыў слова лепш. Мне просто лепш іх сцянуць з рутрекера, таму што там заўсёды ёсць раздача. Пра Netflix. Яны ацэньваюць сваю платформу як платформу для відэагульні, але з іх аграменнай аўдыторыі толькі 1,7 мільёна чалавек захацела пагуляць у гэтай гульні. І гэта там менш чым 1% ад увогуле колькасці, якая... Я гляжу зараз гульні ад Netflix, якія там ёсць. Змейка? Не. Памятаеш Java гульні? Конечно. Я вельмі шмат гуляў. Вось. Але ў іх ёсць гульня па вельмі дзіўным справам. Гуляць яе, конечно, не буду. Так, бо гэта падобна на нейкае лайно. Я не ведаю, мне здаецца, што гэта, ведаеш, мертванароджаны задумка. Таму што, ведаеш, яны думаюць пра сваю платформу як канкурэнтнаспасобную з, напрыклад, тым жа App Store, на якім можна спампаваць гульні. Што з App Store? Яны хочуць з гэтым Epic Game Store? Таксама. То бок, яны разважаюць гэта ў такім пляне, што чалавек марнуе свой час на некую гульню ці на серыял. І гэта аднолькавы час. А тое, што гэта розныя user experience, і тое, што чалавек, які прыходзіць, гульнявы контент увогуле, там, напрыклад, гульні, гэта ж не ты контент, які ты глядзіш у серыялах. У яго уваход больш складаней просто. Вышэй крыху. Конечно. Даже не крыху. Потому что... так, я вось сваёй дзяўчыне даваў некай... У мяне дзяўчына ўвогуле ні ва што не гуляе. Увогуле ні ва што. І калісьці я ёй даваў Zelda Breath of the Wild у рукі і сказаў, паспрабуй пагуляць, я тебе нічога не буду падказваць. Зрабі першы крок. Зрабі першы крок, зрабі што-небудзь. І для яе вельмі складана просто вось кіраванне. Таму што яна ніколі не гуляла, і для яе гэтыя сцікі, яны просто, ведаеш... Як і для мяне. Тое ж самае было і ў мяне, калі ты памятаеш. Але ты гуляў, ты ведаеш, як выглядае геймплей. Так, я ведаю, але я звык на клава-мышы. Вось. І для мяне экспірыенс на джойконах гэта было першы час вельмі складана. Слухай, я Ведзьмара, мяне зараз зноў закідаюць лайном, я Ведзьмара гуляю на самым лёгкім узроўні.
і мне там все равно надзіраюць дупу. А ты яшчэ пампаваў сабе Dark Souls. А я так, ты памятаеш, дакуль я дайшоў, не дакуль. Пачаў, так. Я зрабіў першы крок, і мне просто, не ведаю, варона пролетала, надрала дупу. Ну вось, калі ты глядзіш якія-небудзь дзіўныя справы, мне здаецца, што большасць гледачоў дзіўных справ гэта не тыя людзі, хто ўвесь час гуляе ў гульні. Не, чаму? Просто ты ўзяў такі серыял, які вельмі проста шырокі для масы. У мяне, так, но сярод маіх сяброў дзіўныя справы глядяць толькі дзяўчыны. Чаму? Я не ведаю. Ось з маіх сяброў мала хто глядзіць ось з мужыцкага пола. І калі ім такія ведаеш пасярод дзіўных справ, вось, пагуляць у нашу гульню, яны такія, добра, пока. Мне здаецца, што лёс Netflix і дальнейшы яго шлях быў бы ў тым, чтоб, напрыклад, паглядзець, як гэта робіцца з Playable Ads, гэта тая рэклама, якую можна пагуляць, напрыклад. Яна робіцца там на вельмі маленькіх рухавіках, напрыклад, 3GP, і пасля гэтага там ёсць адзін узровень якой-небудзь, вось як у мабільнай гульні. Ты можаш пагуляць, калі ты там глядзіш рэкламу та іншае, таму што яны ж зараз тэсціруюць розныя рэкламныя мадэлі. І вось было б добра Netflixу пачаць рабіць Playable Ads, каб проста паказаць, што ў нас ёсць гульні, у якія вы можаце пагуляць, і вось яны выглядаюць так. А не проста зрабіць, ведаеш, там вокладку, зрабіць вкладку за гэтымі гульнямі, і просто вось гульні на Netflix. Ніхто туды не пойдзе. Для мяне, памятаеш, былі гэтыя рэкламы, дзе максімальна ось тупарылы геймплей. Ты такі сидзіш, дай мне кіравання. Дай я ўсё зраблю сам. Як гэта флэш-баннерная рэклама, дзе ў цябе ёсць проста некі прыцэл, і цябе трэба страляць у каго-небудзь. Вось такое. Так, на такім яны могуць выехаць. Але... Я не бачу Netflix просто як такую паўнавартасную гульнявую платформу. Ну, слухай, можа штосьці ўдасца, бо Epic Game Store гэта, спачатку гэта быў лаунчер. Яны просто, ведаеш, што ў Epic Game Store ёсць эксклюзівы, за якімі прыходзяць карыстачы. Fortnite! Даже Fortnite, але ж ён ёсць. Так, база вялікая. У Netflix нічога такога няма. У Netflix ёсць маленькі якісь, вот ты кажаш, ёсць гульня па вельмі дзіўным справам. Але вось хто ведае пра тое, што у Netflix ёсць такая гульня? Ты ведаеш, як выглядае... Мы-то нашы слухачы. Ўжо зараз, да. Ты ведаеш, як выглядае геймплей? Так. Я толькі што паглядзеў. А вось я не ведаю, напрыклад. І слухачы нашы не ведаюць зараз. Слухай, тут распрацоўнікі Hogwarts Legacy абвясцілі дату рэліза гульні, яна выйдзе на PlayStation, Xbox і ПК 10 лютага 2023 года, але яны ж абяцалі выйсці яшчэ і на Nintendo Switch, і вось пра версію для Nintendo Switch сказана, што яна выйдзе пазней, дата яе рэлізу пакуль не абвясцілі. Ты чакаеш Hogwarts Legacy? Яе чакае лёс Genshin Impact. Мне здаецца таксама. Не. Genshin Impact на Nintendo Switch. Так. Трэба дадаць вось гэтую. Так. Я глядзеў трэйлеры, я глядзеў скриншоты, я глядзеў геймплей. Выглядае вельмі добра. Яно падобна, памятаеш гэты Пінокіо ў Dark Setting. Вось штосьці мне, чамусьці яно мне адразу яго нагадала. І я такі, добра, гэта выглядае вельмі добра, але калі гэта будзе Dark Souls у сусвеце Гаррі Поттера... Гэта не будзе Dark Souls у сусвеце Гаррі Поттера, таму што калі ты паглядзіш проста геймплей, гэта больш такая казуальная гульня, дзе вельмі нескладаныя пазлы. Як і ўсе гульні пра Гаррі Поттера. Так. По Гаррі Поттеру. Мне здаецца, што гульня будзе добрай. Я спадзяюся, што гульня будзе добрай, мне хацелось бы яе пагуляць, але я вельмі странна стаўлюся да Гаррі Поттера, таму што гэта не самая моя любимая, мой самы любімы сусвет, таму што там, напрыклад, калі выбіраць паміж Гаррі Поттерам то Уладарам Пярсцёнкаў, мне сильно больш падабаецца Уладар Пярсцёнкаў. І я больш зацікаўлены пагуляў у такую ж гульню па Уладару Пярсцёнкаў. Але гэта таксама добра, і зараз жа не хапае контента па Гаррі Поттеру, таму што фантастычныя істоты, якія былі, яны вельмі шмат быстра злайніліся, і зараз нічога не зразумела. Апошні фільм я ўвогуле не глядзеў, і мне здаецца, што Warner Brothers зараз просто... Ёсць жа чуткі, што яны зараз ведуць перамовы з Джоан Роулінг на тэму таго, што трэба ствараць серыял па Гаррі Поттеру.
якісьці. А яны ж уладзельнічаюць HBO Max, і яны ж зараз запускаюць собственны стрімінгавы сервіс, они ж зліваюцца з Discovery, і, мабыць, там яны як адзін з эксклюзіваў будуць рабіць серыял па Гаррі Поттеру. І ёсць даже чуткі, што гэта будзе у сюжэце знаходзіцца на таймлайне паміж фантастычнымі істотамі і Гаррі Поттером дзесьці пасередзіне. Мабыць, там будзе і ты самы Волан-де-Морт. Слухай, я вельмі позна прыйшоў да Гаррі Поттера. Я да яго прыйшоў, мне здаецца, дзесьці у 23 года. О! Так, бо, ну, я ўвесь час на працягу, мне здаецца, гадоў з 10 я яго глядзеў. Але далей другой часткі, ну мне просто не падабалася. 23 гады я такі сеў, добра, пагляджу зараз ось усю класіку. Гаррі Поттер, Уладар Пярсцёнкаў, што там яшчэ было? Звёздныя войны? Так. Не, «Звёздныя войны» мне падабаліся за конт таго, што ў мяне брат ад іх фанацее, і ён мне ўвесь час іх паказваў. У мяне брат фанацеў ад Уладара Пярсцёнкаў. Ну вось. Поэтому. І вось я цалкам з табой салідарен, мне больш спадабаўся Уладар Пярсцёнкаў, чым Гаррі Поттер. Бо Гаррі Поттер, ён якісьці вельмі, ведаеш, такі наіўны хіба. Ну, ён казачны. Так. Калі табе вельмі падабаецца казачнасць, то добра. Я разумею, чаму Гаррі Поттер падабаецца людзям. Але я разумею, чаму ён пры гэтым, ну, я так роўна да яго стаўлюся. Таму што я не магу сказаць, што мне не падабаецца. Напрыклад, там раз у некалькі год мы з дзяўчынкай збіраемся і можам паглядзець адну ці другую частку Гаррі Поттера, і нам добра з гэтага. Але больш часта мы глядзім таго ж Уладара Пярсцёнкаў ці Хоббіта, хаця мне Хоббіт не так падабаецца, як Уладар Пярсцёнкаў, просто раз он сняты ў гэтым сусвеце. Не кажу, што он кепскі, я кажу просто, што ён мне не так падабаецца, як Уладар Пярсцёнкаў. Пагэтаму я б вось так акуратна бы пачакаў Гаррі Поттера, я паглядзеў на яго, я яго не стану ні прадзаказваць, не набываць на старце, я пагляджу на адзнакі і потым паспрабую, я, мабыць, дачакаюсь якой-небудзь зніжкі, і пасля гэтага я яго ўжо спампую. Я таксама чакаю зніжкі на Star Wars Лего. Ну гэта іншае. Так, да сіх чакаю, ще не дачакаюсь. Так была ж зніжка на яго, невялічка. Была, але там колькі 2 евро. Ну. Я такі, не, дзякуй. Я б зараз пагуляў бы во што-небудзь вось такое цёмнае, незразумелае. Вось мне вельмі падабаўся Dead Cells, але мне ўжо я яго не магу прайсці далей, чым на дзве клеткі. І ну просто, мне не хапае скіла. Яшчэ я чакаю новы Saints Row. Чаму? Я ўвогуле, вось ведаеш, як у мяне Saints Row вельмі падабаецца. Я не гуляў ні ў адну гульню. Мне здаецца, што я гуляў усе, акрамя самай першай. Кажуць, кстати, што яна вельмі добрая. Так. І мне здаецца, што я яе набуду сабе на Switch. Першую Saints Row? Не, якую-небудзь. Я зараз нічога не чакаю. Зараз у мяне зараз галоўная мэта гэта чытаць кнігі і просто ні аб чым не думаць, і каб было добра. Ну, ось я зараз хочу прайсці до конца Valiant Hearts, поплакаць. Бо я ведаю, што там вельмі трагічная канцоўка. Так, а потым далей гуляць у Ведзьмака, і можа быць калі-небудзь гадам к 30 я закрыю усе пытальнікі на Скеллиге. А 30-нік-то хутка. Всем дзякуй, што слухалі нас, што былі з намі. Заставляйце свае падабайкі на ўсіх пляцоўках. На ўсіх пляцоўках, нават там, дзе нас не слухаеце. Я вельмі здзівіўся, калі я ўбачыў адзнакі у Spotify. Я такі, ого, нас слухае нехта. Так, 12 адзнак на Spotify, дзякуй. Таксама, калі вы слухаеце нас на Apple подкастах, там таксама можна заставіць адзнаку, заставіць нейкі каментар, і калі вы заставіце гэты каментар, мы яго зачытаем у выпуске і адкажам вам на любое пытанне, якое вы нам там зададзіце. Таксама далучайцесь да нашай тэлеграм-суполкі, гікаўскай тэлеграм-суполкі, спасылкі таксама ў апісанні. Пашыруйце сяброў, бацькоў і катоў. І катоў. Вялікі дзякуй, да пабачення. Да пабачення.